бедная зямля ці радовішча скарбаў. Мінуўся даўно рамантычны арэол прафесіі геолага. Усё вырашае тэхніка, ды сучасныя метады разведкі карысных выкапняў. Выбух і хвалі ідуць у глыб зямлі, потым вяртаюцца назад, па-асабліваму рэагуючы на ўсе пласты, праз якія праходзяць. Далей ужо справа ЭВМ расшифраваць гэтую інфармацыю. У нас еще в недрах неразведанных находится 260 миллионов тонн нефти. У нас, например, есть структуры отдельные на юге Припятской впадины. Одной структуру, если пробурить эту скважину, то хватит для всей республики на 10 лет, не покупая ее. Рядом открыли нефть, а здесь ее нет. Перебрались на другое место, на третье. Пробили десятки скважин. Все напрасно. Вось яны, нашыя скарбы. Граніт, гаручыя сланцы, калійныя солі, мел, каменная соль, даламіты, буры вугаль. Дадаць да гэтага пераліку трэба жалезныя руды, сыравіну для атрымання алюмінію, соды. І бергчы трубак выбуху, альбо патэнцыяльна алмазныя пароды. Праблема гэтая патрабуе і часу, і цярпення, і выдаткаў. Але геолагі ўпэўнены, што адкрыццё прамысловых радовішчаў алмазаў рэальна. Гэта расолы, дзе можна знайсці ці не ўсю табліцу Менделеева. Канцэнтрацыя рэдказямельных элементаў тут вышэй, чым у адпаведных рудах. Высокія тэхналогіі, электроніка, абаронка. Сапраўдны скарб. Адно тэхналогіі здабычы бракуе. Пошукі дзеды, шлях яшчэ далёкі. Так, 4000 радовішчаў карысных выкапняў вядома сёння ў Беларусі. Але геолагі працягваюць работу, каб урэшце мець поўную карціну мінеральна-сыравіннай базы. Ёсць над чым думаць вучоным. А геолаги идут далей. Магчыма, услед за разведчиками и сюды придут буровики и поднимутся новые вышки.